закрыццё мяжы для фізычных асобаў ніякага сэнсу не мае. Гэта для рэжыма не наносіць ніякай шкоды, і больш за тое, гэта робіць за рэжым ягоную працу. То бок рэжым хоча, каб беларусы больш заставаліся ў краіне. Я, дарэчы, не ведаю, чаго хоча рэжым, але калі закрываецца мяжа, у цябе здараецца такі непрыемны і нездаровы нюанс, што людзі пачынаюць лічыць гэта нармальным. Яны пачынаюць лічыць нармальным ехаць у Расію, яны пачынаюць верыць у тое, што захад іх не хоча. Шаноўны адзін літоўскі палітолог сказаў, што мы не павінны думаць пра Пецю Збаранович, так? Ну, я лічу, што вы павінны думаць пра Пецю Збаранович, гэтаксама як мы павінны пра шмат што думаць, таму што калі ў цябе пад бокам атрымліваецца рэжым антыеўрапейскі, але з цалкам праеўрапейскім народам, гэта адно. Але калі у цябе атрымліваецца і антыеўрапейскі рэжым, яшчэ і народам, які верыць расійскай прапагандзе, то гэта ўжо трошкі іншая праблема, і гэта куды большая небяспека для той самай Літвы. Іншае пытанне, што рэжым сапраўды разумее даць па галаве, таму, канешне, закрыццё для таварнага транзіта, дарэчы, было б абсалютна лагічным крокам, як і з боку Польшчы.